Гэта я сказаў вам, каб вы не горшыліся. Выключаць вас з сінагогаў, нават надыходзіць гадзіна, што кожны, хто забівае вас, будзе думаць, што паслугу Богу робіць. А ўчыняць гэта, бо не пазналі ані айца, ані мяне. Але я сказаў вам гэта, каб калі надыдзе іх гадзіна, успомнілі тое, што я вам казаў. Не казаў я вам гэтага спачатку, бо я быў з вамі. А цяпер іду да таго, хто мяне паслаў, і ніхто з вас не пытаецца ў мяне, куды ідзеш. Але калі я сказаў вам гэта, смутак напоўніў вашае сэрца. Але я вам кажу праўду. Лепей для вас, каб я пайшоў, бо калі не адыду, пацяшыцель не прыйдзе да вас, а калі адыду, пашлю яго да вас. І калі ён прыйдзе, пераканае свет у граху, справядлівасці і судзе. У граху, што не вераць у мяне, у справядлівасці, што іду да айца, ды ўжо мяне не ўбачыце, а ў судзе, што князь гэтага свету ўжо асуджаны. Многа яшчэ маю вам сказаць, але цяпер не можаце несці. Але калі прыйдзе ён, дух праўды, то навучыць вас усякай праўдзе, бо не ад сябе гаварыць будзе, але што толькі пачуе, тое скажа, ды што мае быць, вам аб'явіць. Ён праславіць мяне, бо з майго возьме і вам абвесціць. Усё, што мае айцец, ёсць маё. Таму я сказаў вам, што з майго возьме і вам абвесціць. Яшчэ крыху, і ўжо не ўбачыце мяне. І потым яшчэ крыху, і ўбачыце мяне, бо іду да айца. Дык некаторыя з вучняў гаварылі між сабой, што гэта значыць, што ён нам кажа, яшчэ крыху, і ўжо не ўбачыце мяне, і потым яшчэ крыху, і ўбачыце мяне, і іду да айца. І казалі, што значыць, што кажа яшчэ крыху, не ведаем, што гаворыць. Зразумеў Ісус, што хочуць пытацца яго, і сказаў ім: «Пытаецеся адзін аднога пра тое, што я сказаў, яшчэ крыху і ўжо не ўбачыце мяне, і потым яшчэ крыху і ўбачыце мяне. Сапраўды, сапраўды кажу вам, што вы будзеце плакаць і галасіць, а свет будзе весяліцца. Вы сумаваць будзеце, але смутак ваш заменіцца ў радасць. Жанчына, калі нараджае, замірае, бо надыходзіць яе гадзіна. А калі дзіця народзіць, ужо не памятае сваіх пакут з радасці, што чалавек на свет нарадзіўся. Так і вы цяпер заміраеце, але я вас зноў убачу, і будзе радавацца сэрца вашае, і радасці вашай ніхто ўжо не адбярэ ад вас. І ў той дзень ні пра што не будзеце ў мяне пытацца. Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі пра што будзеце прасіць айца ў імя маё, дасць вам. Дасюль вы нічога не прасілі ў імя маё. Прасіце і атрымаеце, каб радасць ваша была поўнай. Гэта ўсё расказваў вам у прыпавесцях. Прыходзіць гадзіна, што ўжо не ў прыпавесцях буду расказваць вам, але яўна абвяшчу вам пра айца. У той дзень у імя маё прасіць будзеце, і не кажу вам, што я буду прасіць айца за вас. Бо сам айцец любіць вас, бо вы мяне полюбілі ды ўверылі, што я ад Бога выйшаў. Я выйшаў ад айца і прыйшоў у свет, і зноў пакідаю свет і іду да айца. Кажуць яму вучні яго: «Вось цяпер адкрыта гаворыш, ды ніякай прыпавесці не расказваеш. Цяпер мы ведаем, што ўсё ведаеш, і не трэба табе, каб хто ў цябе пытаўся. Дзеля таго верым, што ты ад Бога выйшаў». Адказаў ім Ісус: «Цяпер верыце? Вось жа надыходзіць гадзіна, і ўжо надышла, калі расцярушыцеся кожны ў свой бок, а мяне аднаго пакінеце. Але я не адзін, бо айцец са мной.
Гэта я вам сказаў, каб вы мелі супакою ва мне. У свеце будзеце мець прыгнёт, але будьце пэўныя, я перамог свет.